Тёма! Не догонишь, не догонишь! Тёма! Ну мы домовлялись у догонялки гулять, а не ў хованкі! А я ў догонялки гуляю, а ты, Буслік, хутчэй бегай! Тёма, мы ж дамовіліся толькі ў пакоі гуляць, а ты куды? А хто мяне зловіць? Я! Ну, трымайся! Ага, Тёма! Я Добры, цябе добры вечар. Хвост оторвешь! Отпущу, толькі цяпер ты мяне даганяеш. Ну, добра, але умова, нідзе не хавацца і бегаць па пакоі. Добры вечар. Ого. А я ўжо тут даўно стаю. Няўжо вы мяне не бачылі? Ну, не бачылі. Быццам у шапцы-невідзімцы стаю. Ага, так і нам падалося. Буслік, скажы, што так і было, бо уляціць нам зараз за тое, што мы не выхаваны. Ага, яшчэ мульчыкі забароняць глядзець. Ой, не, вы калі-небудзь такое бачылі? Да іх прыйшла няня Палінка, а яны шэпчуцца. Зусім вы ў мяне ад рук адбіліся. Трэба з усёй сур'ёзнасцю за ваше выхаванне брацца. Няня Палінка, ты бярыся, калі ласка, але твой капялюш на самой справе невідзімка. Так. Ой, быць такога не можа. Вось, паспрабуй яго ізноў начапіць. Паспрабуй, паспрабуй. Ой, ну добра, калі ласка. Ну што, вы мяне бачыце? Не, няня Палінка, зусім не бачым. А я вас вельмі добра бачу. А мы не. Няня Палінка ў капелюшы невідзімцы. Ты, калі ласка, стань дзе-небудзь у кутку, бо мы зараз з Буслікам у даганялкі гуляць будзем. Ага, каб не зачапілі цябе незнарок. Няўжо я на самой справе нябачная? А вось так? Ой, няня Палінка, ты чаму свой капялюш у руках трымаеш? Ты лепш зноў зрабіся няняй невідзімкай. Як гэта можа быць, каб звычайны капялюш раптам стаў чароўным? Здаецца, Палінка нам паверыла. Зноў свой капялюш начапіла. Цёма! Буслік! Вы мяне бачыце? Што ты, Паліначка, толькі голас твой прыгожы чую. Ты, калі ласка, адыдзіся далей, бо нам месца мала гуляць. А вось так? Можаш яшчэ далей ісці. Яшчэ на два крокі назад. Вось так. Правільна, правільна ты адышла. Цяпер трошкі ў бок і стой, а мы тут бегаць і скакаць будзем. Сюды? Так. Я вас раскусіла. Ой, Як? Нас не трэба кусаць. а мы зусім не смачныя. Яны маленькія. Я вас наскрозь бачу, нават у шапцы-невідзімцы. Эх вы. Няня Палінка, а ты ў гэтым капелюшы куды лепш выглядаеш. Ты ў нас такая прыгажуня. Угу, дзякуй. Вы хацелі мяне перахітрыць, каб пасваволіць. Але няню Палінку немагчыма перахітрыць, бо я не простая няня, а няня з калыханкі. Гэта мы ведаем. Гэта мы і раней ведалі, але вырашылі троху пажартаваць. Хацелі няню Палінку ў куток паставіць, а самі ў даганялкі гуляць. Ты ж з намі ў даганялкі гуляць не будзеш. Чаму гэта? Яшчэ як буду. Праўда? Праўда, толькі цур, вы мяне даганяеце. Гоп! Ой, Ой, Буслік, ты гэта бачыў? вачам сваім не веру. Ой, значыш, яе капялюш на самой справе чароўны. Слухай, Буслік, а давай мы не будзем бегаць і скакаць, а лепш паглядзім мультфільм. Давай. А вось і я. Ой, Палінка. А чаму вы мяне не даганялі? А мы толькі паспелі заўважыць, як ты знікла. Ага, я такая імгненная і разумная. І наша самая-самая любимая. Дзякуй. А зараз давайте пабяжым чысціць зубкі, мыць тварыкі і глядзець цікавыя сны. Я першы. Не я. Дабранач, мае маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі все, казкі все, пахаваны пад падушкі. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.